Французы дзеючыя чэмпіёны еўра. Гэта добра ведаў і трэнерскі штаб нашай зборнай, і юныя ігракі. Здабыць ачкі ў гэтым матчы неверагодная ўдача. Але пасля паражэння са Славеніяй беларусам трэба было рызыкаваць. Першымі забілі гаспадары, але зрабілі гэта ў свае вароты. Пасля прапусцілі яшчэ два мячы. І толькі напрыканцы сустрэчы рэалізавалі 11-метровы. Другое паражэнне ў адборачным раўндзе. Нам надо было либо побеждать, либо брать свое очко. Ну, не совсем получилось, но к ребятам проявили характер, попытались сыграть позиции контроля мяча в каких-то моментах. Ну и, конечно, в принципе, с точки зрения позиционной обороны, ну, практически выполнили установку на игру. По крайней мере, играли со страстью, с желанием. С этой точки зрения я доволен. Но результат, конечно, не удовлетворить. У сераду беларусаў чакае апошні матч адборачнага циклу. Трэба перамагаць Казахстан. При таким раскладе наша команда зойме третье место у группе, что при адпаведных умовах так само дасць шанс пройти далей и трапить у элитный раунд. Ці справдзяцца спадзяванні, об гэтым стане вядома, калі завершатся матчы во всех 13 адборачных группах. Андрей Шуляк, Дзяніс Бутылін, Навіны Регіёна.